Добрый вечер, шановные глядачи. З вами Александр Кнырович и «Атмосфера». Лукашенко заявил правы на Российскую империю. Як вам? На мою думку, элегантно. Про гэтую дзіўную падзею мы паговорым у самым канцы праграмы, а эканамічная палітра гэтага тыдня выглядае так. Лукашенко паабяцаў, што беларускі аўтапрам абгоніць Мерседес за 4 гады. Хаця пакуль пляцоўка аўтазавода Белджы забітая новымі аўтамабілямі. Цэны на расійскую нафту дасягнулі ковіднага мінімуму. Чым гэта пагражае Беларусі? Інфляцыя бярэ новыя рубежы, дзірка ў вонкавым гандлі працягвае расці, а ў сельскай гаспадарцы не хапае людзей і тэхнікі. Куды ж яны падзеліся? У нас новыя сябры, у іх зусім няма грошай, але хіба гэта важна для сапраўднага сяброўства? 150 тысяч пакістанцаў збіраецца прыехаць в Беларусь. І самае цікавае пытанне, дзе грамадскі транспарт больш танны, у Менску ці ў Варшаве? Не спешайце з адказам, ёсць падрабязнасці. Запарце кубачак гарбаты, зрабіце бутэрброд і усажвайцеся як найямчэй. Гэта «Атмосфера», і мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі! Дарагія сябры, рыхтуйцеся. Хутка перасядзеце на Мерседесы, не менш. У нас есть сырье, у нас есть технологии, но пусть не самые передовые технологии, в чем-то не самые передовые, но они есть. Я пример провожу. Ну, не на Мерседесах, поездим 3-4 года, пока их уровня достигнем нынешнего, и, может быть, их превзойдем. Магчыма, да гэтага моманту мае прайсці яшчэ некаторы час. Пакуль жа нашыя гледачы паведамляюць, што пляцоўка прадпрыемства Белджы забітая новымі аўтамабілямі. Не, гэта ў нас не вытворчасць так рванула. Гэта падае рынок. У Беларусі ў сакавіку падзенне склала 7%, але гэта было паўбяды. Наш аўтазавод, які збірае кітайскія аўтамабілі, працуе на расійскі рынок, а там падзенне за першы квартал паказала пагрозлівыя 25%. Чвэрць. Новыя стаўкі ў тэльзбору, новыя кошты і адсутнасць танных крэдытаў. У выніку продаж Белджы замест росту таксама дэманструе падзенне. Не менш як на траціну. Мабыць, з абяцаным падваеннем вытворчасці давядзецца крыху пачакаць. Але гэта пакуль. А можа сапраўды, праз 4 гады збанкрутуем Мерседес. Як думаеце? Ад аўтамабіляў да бензіну. У Беларусі ён даражэе, хаця нафта таннее ва ўсім свеце. Можа, беларускі бензін робіцца не з нафтай? Магчыма, пытанне патрабуе больш глыбокага вывучэння. Пакуль давайце канстатуем, цэны на нафту імкліва падаюць. У пятніцу брэнд каштаваў $63 за бочку. Расійскі ж гатунак Юрос імкліва рухаецца да $50. І калі вам здаецца, што нас гэта не датычыць, маўляў, дзе мы, а дзе нафтаздабыча, то вы, дарагія сябры, вельмі моцна памыляецеся. Давайте паглядзім разам больш уважліва. Нафта. Чаму кошт яе ўплывае на беларускую эканоміку? Не таму, што ў нас ёсць два вялізныя нафтаперапрацоўчыя заводы, якія прыносяць нам шмат грошай пры высокіх коштах і мала пры нізкіх. Да санкцыяў мы прадавалі 2/3 іх прадукцыі на захад і ва ўкраіну. Але ўжо гадоў 20, як Путін сказаў, мухі асобна, котлеты асобна, і ўключыў для Беларусі такі рэжым, пры якім мы плацілі ў расійскі бюджэт тыя ж экспартныя мыты, што і расейцы, пакідаючы сабе крыху. Тады наш нафтавы афшор здуўся, і зараблялі мы на нафтапрадуктах няшмат. Цяпер жа, калі шлях на захад і ва ўкраіну закрыты, цэны на нафту на вонкавых рынках ужо не маюць ніякага значэння. Што ж тады? Адказ просты. Менавіта праз цэны на нафту і разваліўся Савецкі Саюз. Амаль. Справа выглядала так. У 1973 годзе пасля праігранай Ізраілю вайны арабскія нафтаздабыўчыя краіны арганізавалі АПЭК і паднялі цэну на нафту для ўсяго свету. Спачатку ў 3 разы, а потым яшчэ ў 2, разам у 6 разоў. Савецкі Саюз хоць і не стаўся чальцом АПЭК, але вельмі добра на гэтым зарабіў. І калі вы чуеце пра ўспаміны, маўляў, як добра жылі пры Брэжневе ў час застою.
Калі вы глядзіце іронію лёсу альбо службовы раман, то гэты ўзровень жыцця вынік менавіта росту цэнаў на нафту і газ. Вядома, ува ўсім свеце. Как скучно мы живем. У нас пропал дух авантюризма. СССР прадаваў на захад вуглевадароды і купляў там спажывецкія тавары. Вось і ўся мадэль. Потым прыйшоў канец 70-х. СССР улез вайну, трапіў пад санкцыі, зладзіў гонку ўзбраенняў ЗША, а нафта упала. Было гэтае падзенне рукатворным ці не, пачытаеце самі. Але факт, нафта упала ў 3 разы, і Гарбачоў прыйшоў проста на пустую казну. Грошай не было. Параўнайце з сённяшняй Расіяй. Вайна і санкцыі ёсць? Ёсць. Вайсковыя выдаткі, траціна бюджэту, прыкладна гэткая ж доля ад ВУП, што і ў пачатку 80-х. Залежнасць ад нафты ёсць? Ёсць. Ты яшчэ якая? Вонкавы гандаль Расіі з пачатку нулявых заўсёды працаваў у плюс менавіта праз тое, што яго падтрымлівалі цэны на вуглевадароды. Гэты плюс быў каля 200 мільярдаў долараў за год, або каля 10% ад ВУП. Лукашенко марыць пра такія даходы. Нават у мінулым санкцыйным годзе станоўчы прыцёк валюты ад вонкавага гандлю быў 150 мільярдаў долараў. І з 400 мільярдаў экспарту больш за 60% усё яшчэ нафта і газ. Таму Расія залежыць ад цэнаў на нафту. Тамака бюджэт сыходзіцца пры ўзроўні $70 за барэль. І сённяшнія 50 з невялікім. Гэта ўжо, магчыма, праца ў мінус. Ёсць павярхоўнае меркаванне пра тое, што ў Расіі, ў Сябіры танная здабыча. Яно-то так, але калі ты да кошту здабычы дадаеш кошт транспарту і, што вельмі важна, выдаткаў на распрацоўванне новых радовішчаў, выходзіць лічба вельмі блізкая да гэтых $50. Што ж выклікала вось такое падзенне? Не, гэта не Трамп. Гэта значна горш. Пакуль над Трампа нафта і не дарагавала, не паспела. Вось такі эфект выклікала пастанова ОПЕК+, нечакана рэзка павялічыць прапанову нафты. Хацелі на 100 тысячаў барэляў сотні, а павялічылі на 400. Чаму для Беларусі гэта дрэнна? Бо на нашым адзіным рынку, у Расіі, рэзка паменшыцца колькасць грошай. Як гэта ўжо было ў 2009. Памятаеце? Але у адрозненне ад таго часу у нас няма 8 гадоў бесперапыннага росту. Мы ў значна слабейшай эканамічнай форме. Таму варта сачыць за нафтаю, хоць яе ў нас і няшмат. Вернемся да навіну. І яшчэ пра транспарт. Намесніца старшыні камітэту эканомікі Менгарвыканкаму Вольга Лявошка заявіла, што без дзяржаўных субсідыяў кошт праезду ў аўтобусе склаў бы 3 рублі. Гэта яна так апраўдала падаражэнне месячнага праязнога адразу на 12% да 56 рублёў. Маўляў, чаго вы, халопы, жаліцеся? Есце, што даюць. І кажыце дзякуй. Між тым варшаўская мэрыя заяўляе, што поўны сабекошт праезду ў гарадскім транспарце, а там таксама субсідуюць перавозы, склаў бы 4 злоты, або ўсяго на 7% даражэй, чым у Менску. А цяпер давайте паспрабуем адказаць на пытанне. Гэта як так выходзіць? Па Менску ездзяць выключна танныя айчынныя аўтобусы. Іх запраўляюць беларускім бензінам, які ў 2 разы таннейшы, чым у Польшы. За стырном сядзяць нізкааплатныя беларускія кіроўцы, розніца ў заробках у 2,5 разы. І ў выніку сабекошты амаль аднолькавыя. Ці не думаеце, што можа нехта недзе вас трошачкі падманвае? Ці як ім такі фокус удаецца там, у Гарвыканкаме? А беларуская інфляцыя бярэ новыя рубяжы. Паводле звестак за сакавік цэны выраслі фактычна на 6%, 5,9% у гадавым вымярэнні. У еўрапейскім звязе няма ніводнай краіны з такой інфляцыяй. А гэта ж іх цэнаў яшчэ не адпусцілі ў сакавіку. Нацбанк паведаміў дакладныя звесткі пра вонкавы гандаль таварамі і паслугамі ў студзені-лютым. Там тэндэнцыя тая ж. Экспарт упаў амаль на 4%, імпарт вырас. Дзірка $440 мільёнаў.
сітуацыя працягвае пагаршацца. Выяўлены 210 мігрантаў, якія незаконна прыехалі і уладкаваліся працаваць таксістамі ці будаўнікамі. Гэтых таварышаў выганяць з краіны. Прадпрыемлівых грамадзянаў, якія стварылі шэрую схему, пакараюць. Дзе гэта адбылося? Не ў ЗША ці Польшы. Гэта адбылося ў Менску. Але дзіўна, што іх будуць высылаць назад на радзіму. Менавіта ў той момант, калі дзяржаўная прэса паведамляе пра недахоп працоўных рук ува ўсіх галінах, у прыватнасці ў сельскай гаспадарцы. Не толькі людзей, але і тэхнікі. Дзіўна. Зрэшты, яны там пішуць пра тое, як гераічна пераадолеваюць самастойна створаныя цяжкасці. А ў рубрыцы Качанова у нас сёння міжнародныя навіны. У Беларусь прыбыў прэм'ер-міністр Пакістану. Дзяржаўная прэса захлынаецца ад фантастычных перспектываў супрацы з гэтай вялізнай 250-мільённай краіны. Абяцаюць, што 150 тысяч ужо заўтра прыедуць у Беларусь працаваць. Праўда, з некай прычыны забывае згадаць, што гэта 250 мільёнаў вельмі бедных людзей. Ці даедуць они да Беларусі? Я вельмі сумняюся. Проста уявіце сабе, узровень жыцця ў 4 разы ніжэйшы за беларускі. Гэта значыць, уявіце сябе сярэднюю зарплату $150 пры беларускіх цэнах. 147-я краіна ў рэйтынгу. Вось такія сябры. Пры гэтым амаль еўрапейская Сербія заяўляе пра ўвядзенне з 1 студзеня для беларусаў візавага рэжыму. Славянскае брацтва гэта добра, але ў еўразвяз ім усё ж такі хочацца. Аднак ёсць і плюсы. Мы пойдзем іншым шляхам. І цяпер для Беларусі адкрытая Колумбія. Менавіта з гэтай вясёлай святочнай краінаю падпісанае пагадненне аб бязвізавых паездках. Так, конечно, Колумбія – гэта вам не Сербія. 9 красавіка Лукашенко падпісаў дырэктыву нумар 12 аб рэалізацыі асноваў ідэалогіі беларускай дзяржавы. За ідэалогію у нас заўсёды было дрэнна. Калі адказ на пытанне, хто мы, яшчэ неяк паддаецца сэнсаванню, то ўжо адкуль мы выклікае некаторыя спрэчкі. Афіцыйная ідэалогія робіць выгляд, што да з'яўлення Леніна не было ніякіх беларусаў. А лепш наогул адлічваць нашу гісторыю ад галоўнай падзеі – перамогі ў Другой сусветнай вайне. Гэта выклікае пэўную нязгоду, але і гэта паўбяды. На пытанне, куды мы ідзем, у іх адказу няма. Плаваюць. Гэта доўжыцца ўжо 30 гадоў, і спадзявацца, што нешта новае можна выявіць у чарговай дырэктыве, крыху наіўна. Так думаў я, разгортваючы дакумент. Але як жа я памыляўся. Давайте разам прачытаем кавалачак. Рэальная незалежнасць была дасягнутая толькі ў перыяд усталявання прэзідэнцкай формы праўлення. То бок, не было пазняка, не было Верховнага Савету і дэкларацыі незалежнасці ў 1990. Нічога гэтага не было. Вам падалося, таварышы. Пачатак станаўлення беларускай дзяржаўнасці 1 студзеня 1919 года, калі з'явілася савецкая Беларусь. Гэта значыць, не было і БНР у лютым 1918. А што ж мы тады святкавалі ўсім Менскам у 2018? Стагоддзе чаго? І маё улюбёнае. Гістарычнай формай беларускай дзяржаўнасці, паміж іншым, была і расійская імперыя. Як вы, бутэрбродам не паперхнуліся? Каланізаваны народ заяўляе правы на метраполі. Я стоячы апладзірую таму, хто гэта прыдумаў. Гэта як бы жыхары ЗША заявілі, што Вялікая Брытанія – гэта гістарычна іхняя форма дзяржаўнасці. Ці як калі Балгарыя высунула правы на Турцыю, а Алжыр – на Францыю. У мяне зноў толькі адно пытанне. Што наконт вось такога ідэалагічнага нахабства думаюць у Крамлі? Як яны? Не супраць падзяліцца уласнай імперскай гісторыяй з Лукашэнкам. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся праз тыдзень.